Вітаю вас! У ефірі програма «Діалог про пригожие» з Кристиною Смольською. Нагадаю, що програма наша інтерактивна, ви можете активно долучитися до нашої дискусії на сайті dialog.by і поглядіти усі випуски нашої програми на сайті телеканала «Беларусь-3». Калі ласка, долучайтеся. Ці може мастацтва аб'ядноўваць, ствараючы прастору мірнага і прыгожага дыялогу. Арганізатары выставы сучаснага мастацтва ад Лісабона праз Мінск да Уладзівастока сцвярджаюць, што так, можа. Праект адчыняецца ў Мінску 22 снежня у мастацкай галерэі Міхаіла Савіцкага. Добрая кропка на завяршэнне года культуры ў Беларусі. Аб гэтым і пагаворым сёння з нашымі гасцямі. Віктор Альшэўскі, знакаміты беларускі мастак, лаўрэат дзяржаўнай прэміі Рэспублікі Беларусь, прафесор. И Павел Павлович Латушка, посол Республики Беларусь во Франции и постоянный представник Беларуси при ЮНЕСКО. Добрый день, поважанные гости, рада бачить вас у нашей студии. Добрый день. И моє перше питання, Павел Павлович, до вас, як до галоўнага арганізатора гэтай выставы, як нарадзілася ідэя, і яшчэ мне цікава, як нарадзілася назва гэтага праекту. Ну, арганізатарамі выставы з'яўляецца шэраг інстытуцый, устаноў, перадусім гэта Міністэрства замежных спраў Рэспублікі Беларусь. Я ўдзячны міністру замежных спраў Беларусі Владимиру Макею, які падтрымаў нашу ініцыятыву з Віктором Владимировичем Альшэўскім, і да рэалізацыі гэтага праекту далучыліся практычна ўсе пасольствы Беларусі ў Еўропе і ў Азіі. Яна і мае такую назву еўразійскую, ад Лісабона праз Мінск да Уладзівастока. Геаграфічную такую, дарэчы. Геаграфічную, да. Арганізатарамі таксама з'яўляецца Мінскі гарадскі выканаўчы камітэт, музей горада Мінска і мастацкая галерэя Савіцкага, які падтрымалі гэты праект. Ідэя нарадзілася вельмі цікава. Як вы ведаеце, я з'яўляюся не толькі паслом у Францыі, але таксама паслом у Іспаніі і ў Партугаліі. Па запрашэнню прэзідэнта Партугаліі 15-14 студзеня знаходзіўся разам з Віктором Владимировичем у Лісабоне, і падчас нашай гутаркі аб тым, што пачаўся год культуры ў Беларусі, я запытаўся Віктора: скажы, калі ласка, вось як ты думаеш, якой бы праект варта было бы рэалізаваць з удзелам пасольства Беларусі ў Францыі у год культуры ў Беларусі? І ён прапанаваў мне зарганізаваць праект некалькіх мастакоў. Тых краін, дзе акрэдытавана нашае пасольства з Францыі. Гэта у Лісабоне, гэта ў Мадрыдзе, Парыж, ну і, зразумела, Мінск. Узяць па аднаму сучаснаму мастаку і праставіць іх у Мінску. Падумаўшы разам, мне падалося, што, ну, можа, не настолькі маштабны праект. І нарадзілася больш шырэйшая ідэя. Калісьці ў 1959 годзе славуты вялікі Шарль де Голь, прэзідэнт Францыі, генерал, сказаў, што нам трэба пабудаваць адзіную прастору без падзяляльных ліній ад Лісабона да Урала. Пазней, уже з гадамі, з дзесяцігоддзямі, гэтая ідэя перарасла ў знешнепалітычны тэрмін «адзіная прастора ад Лісабона да Уладзівастока». І мне падалося, чаму б нам не зарганізаваць менавіта праект, арт-праект сучаснага выяўленчага мастацтва ад Лісабона да Уладзівастока, але з цэнтрам у Мінску. Мінск, які аб'яднае. У гэтыя дні, у гэтыя гады, калі, на жаль, мы дзелімся, калі з'яўляюцца падзяляльныя лініі, калі ёсць, можа, неразуменне адзін аднаго, вельмі важна, каб культура і мастацтва показала, што яно можа быць аб'ядноўваючай сілай. Ну і вось практычна за 11 месяцаў мы падрыхтавалі гэты праект з усімі, хто нам дапамагаў. Яшчэ раз удзячны таксама нашым партнёрам, спонсорам, які далучыліся. Дарэчы, гэты праект пройдзе без бюджэтнай падтрымкі, толькі спонсарскія і сродкі мецэнату. І вось мы выходзім на фінальны этап, каб гэтая выстава адкрылася ў Мінску. Спадар Віктор, вы з'яўляецеся, так бы мовіць, мастацкім кіраўніком праекта, ягоным куратарам. Што будзе прадстаўлена на гэтым праекце? Чым будзеце здзіўляць беларускага гледача? Здзіўляць я не ведаю, наверное, ці будзем мы здзіўляць. Справа ў тым, што тут проста самая цікавая ідэя вот гэта такого маштабнага праекта ў тым, што прадстаўлены розныя краіны і сталіцы 25 гарадоў, дарэчы, сталічных, нагадаю, для нашых гледачоў.
Для наших глядача, мне кажется, это вельми цікаво для того, каб у некай ступені, тым больш такая цікавая культурнае, ну, як бы напластаванне розных вякоў, эпох у гэтых краінах. І ёсць магчымасць, няхай сабе па аднаму мастаку, але убачыць вот это вот, ну, як бы стасунак прасторы гэтай. Але гэта будуць сучасныя мастакі. Это будут Як вы сучасные іх, дарэчы, мастаки. падбіралі? И подбирали, вы ведаете, что при тым, что Павел Павлович Латушко, он активно вельми займаўся гэтай, ну, як бы работой по организации так называемых, ну, стасункаў паміж гэтымі краінамі, и тое, что наши послы адгукнуліся на гэту, ну, значную цікавую тему. И таким чынам, ну, як бы, вот эта вот великая дапамога наших посольств у гэтых краінах дала магчымасць отобрать мастакоў без усякага так называемого конкурсу. Вот пытанне уже журналисты іншы раз ставят такое. А ці быў нейкі мастацкі савет, ці яшчэ што. Я заўсёды кажу, што кожны мастак – гэта асоба. І для яго не надо ніякага мастацкага савета. І ён, калі ўжо нарадзіўся, і тое, што ён працуе ў мастацтве, гэта вялікая перамога ў жыцці. І гэта подзвіг, я так называю. І таму вельмі цікавыя праекты. Яны разнастайныя, яны цікавыя, яны сучасныя, яны от, скажем, такой чысціні нейкай формы, абсолютно формальной системы, до классичных неких узоров в мастацтве, то есть классичной школы, покольки Европа вся и на, ну, як бы базируется на фундаменте классичной культуры, и то, что вот мы говорим сучасное мастацтво, оно уже, правда, протягивается где-то 100 годов, Ну, так. але мы кажем, что это сучасное мастацтво. Які постмодернізм, дарэчы. Так, А але- што будзе прадстаўлена ад беларускай стараны? Вашыя Ну, от беларускай работы? Скажите, што гэта будзе? Гэта я таксама прадстаўляю 3 сваіх творы, і якраз вось тое, што мы з Павлом Павловичем сустрэліся ў Лісабоне, у музеі нацыянальным мастацкім, і вот тое, што ён выказаў вот пра гэты праект, это якраз была размова менавіта ў нацыянальным мастацкім музеі Лісабона. І у мяне такая, ну, як бы тэма музеі свету, дзе я бяру, ну, як бы за аснову тэматыку, скажем, вот Лувр на пачатку вот, наведвання Парыжа, пасля вот Дарсей музей, беларускі нацыянальны мастацкі музей узяў за аснову вот, лісабонскія. Тэматыка, это корабль з Лісабона называется, это диптих з 2 палотен складаецца. Досыць вялікі твор, і Мадрид, это Прада музей, таксама «Мужчина-артефакт» называется твор, присвечаны як бы музею. Ну, то есть бярэцца нейкія артефакты з музея, паколькі музеі светы, і яны гэта напластаванне сусветнай культуры на працягу тысячагоддзяў, і гэта вельмі цікава. Это якраз вот дае нам, ну, нейкі твои шансы гаварыць пра сучаснае мастацтва на базе вот таких вот вялікіх стасункаў. Вось цікава, што ў прэс-релізе сказано, я зачитаю по-руску, от Лиссабона через Минск до Владивостока в столице Беларуси продемонстрирует стремление, ведущую роль страны в желании построить общеевропейский дом без разделительных линий, границ и противопоставлений. Слово, конечно, прыгожае, але ці сапраўды мастацтва здольнае аб'яднаць, стаць таким аб'ядноўваючым нейкім звяном? Ці гэта нейкая утопія, да якой усё роўна трэба імкнуцца? Не, гэта не утопія, гэта Сапраўды. рэальнасць і рэальны эфектыўны інструмент знешняй палітыкі кожнай краіны. Калі мы паглядзім, што шмат краін свету ствараюць свае інстытуты, французскі інстытут, інстытут Гёте, польскі інстытут, гэтыя краіны разумеюць, што праз культуру яны могуць спалучаць людзей, праз культуру яны могуць ствараць добрыя перадумовы для развіцця адносін у іншых сферах. Мы павінны разумець вось на прыкладзе Францыі, што Беларусь вельмі мала ведаюць у гэтай краіны, але дзякуючы таму, што мы праводзім разнастайныя культурныя праекты паралельна з эканамічнымі праектамі. Дарэчы, у нас за апошнія 4 гады адбылося 35 эканамічных прэзентацый Беларусі у Францыі. Гэта ўсё паралельна стварае добрыя перадумовы для комплекснага развіцця адносін. А культура заўсёды з'яўлялася іміджавым фактарам, фактарам станоўчым. Гэтая выстава мае унікальны характар. Унікальнасць яе ў тым, што яна падобна выставу упершыню адбываецца ў Беларусі. Правда. Але яна унікальна таксама для гэтай прасторы, еўразійскай прасторы ад Лісабона да Владзівастока. Але гэтая выстава падкрэслівае неабходнасць дыалогу і супрацоўніцтва праз разнастайнасць. Бо нават калі мы кажам пра мэты ЮНЕСКО, дарэчы, вельмі
важна, упершыню генеральны дырэктар ЮНЕСКО Ірына Бокова, і гэта самая буйная арганізацыя ў свеце па падтрымцы культуры, адукацыі, гуманітарнай сферы, прыняла патранат над гэтай выставай. Дарэчы, у сваім лісце она падкрэсліла, што яна вельмі шчыра радуецца з рэалізацыі гэтай ініцыятывы, якая адпавядае мэтам ЮНЕСКО, накіраваным на тое, каб культура стала фактарам міру, дыялогу і аб'яднання людзей. Вось мы ставім гэтую мэту. Беларуская знешняя палітыка на гэтай пабудавана. Шматвектарнасць і пошук дыялогу, пошук кампрамісаў, пошук дыялогу для развіцця, для пабудовы, а не разбурэння. Таксама шырока гаворыцца пра тое, што Мінск часова стане такой культурнай сталіцай Еўразіі. Цікава, які эфект, спадар Віктар, гэта будзе мець для самой культуры, для самого менавіта мастацтва Беларусі. Вось як мастак, вы можете гэта неяк выявіць? Я скажу, што гэта вельмі важна. Нават цяжка на сённяшні дзень, відаць, уявіць. І мы не говорим про тое, што калі, скажем, Джаконду прывозіць там у Москву, ці вот зараз Ватикан прадставіў свае лепшыя творы у Москве. Я думаю, што гэта якраз вот той яскравы сучасны праект, які дае магчымасць нам, вот тое, што сказаў Павел Павлович, для дыялога паміж культурнымі краінамі свету. Я не говорю про тое, што гэта не праходзяць такія выставы, але вот такого плана маштабна, такого канцэптуальна выбудованага і дакладна сфармуліраванага на, як я кажу, на 13 753 кіламетры, это упершыню такая вот з'ява, і тое, што вот для нашага гледача гэта вельмі будзе цікава. Я яшчэ раз скажу, што параўнаць, сапаставіць сваё разуменне, свае думкі, знайсці вот эту вот духовную субстанцыю без межаў, дзе мы можам далей працягваць гэты праект уже так больш разнастайна, больш глыбока, з кожнай краінай паасобна, больш мастакоў, скажем, запрашаць павінны нашых мастакоў, таму што вельмі у нас моцная таленавітая мастацкая школа, і гэта вельмі важна. Я прызнаю, дарэчы, у Францыі, мы, прабачце, што перарываю вас, Віктор Владимирович, мы за апошні год палічылі, што больш за год, за паўтары, больш за 50 беларускіх мастакоў прадставілі свае творы ў Францыі і Іспаніі. Вось, дарэчы, так, я хацела запытацца, наколькі беларускія мастакі задзейнічаны ў выставах такога маштабу ў Еўропе? Каго, акрамя Віктора Альшэўскага, Марка Шагала і Валентина Губарова ведаюць, дарэчы, ў Еўропе? Віктор Владимирович, што яго параўналі з Маркам Шагалом. Я не ведаю, это для мяне сёння нейкае свята такое ў год. Але сапраўды, вось каго ведаюць? Значыцца, я хачу прывесці даволі канкрэтныя прыклады. У мінулым годзе пры падтрымке аднаго з нашых вядучых банкаў мы арганізавалі ўпершыню нацыянальны павільён у Гран-Пале. Гран-Пале, хто быў у Парыжы, ведае гэты будынак, пабудаваны на першае сусветнае экспа. Гэтая выстава мае назву «Арт-капіталь», мае 4 салоны, адна з самых буйных выстаў. У Францыі, увогуле, у Еўропе 60 год яна існуе пад патранатам прэзідэнта Францыі праходзіць. І ўдзельнічала ў гэтай выставе 11 беларускіх мастакоў. І вы ведаеце, я пазней быў у Марселі ў камандыроўцы, мне патэлефанавалі, што асацыяцыя барона Тэйлара, якая існуе яшчэ з 19 стагоддзя, узнагародзіла аднаго нашага мастака і аднаго нашага скульптара узнагародамі асацыяцыі барона Тэйлара. Гэта вельмі прэстыжныя ўзнагароды. У адказ мы запрасілі ў Мінску нацыянальны цэнтр сучаснага мастацтва, і зараз гэтая выстава праходзіць у Мінску, 15 французскіх мастакоў, удзельнікаў «Арт-капіталь» і гэтых жа 11 беларускіх, каб спалучыць разам, каб паказаць, што мы разнастайны, але зноў-такі супольны. Мы ўпершыню ў гэтым годзе прымалі ўдзел у восеньскім салоне на Елісейскіх палях. Уявіць сабе, ён існуе з 1903 года. Там выставляюцца і Шагал, і Мане. Вельмі знакаміты. Да, і Цаткін, і шмат хто з вялікіх вядомых сусветных мастакоў. І таксама пазней мы запрасілі прэзідэнта восеньскага салона з Парыжа ў Мінск на наш восеньскі салон. І 6 мастакоў французскіх прысутнічалі ў Мінску. Гэта ўзаемны абмен. Я не буду пералічваць усе выставы, але адну яшчэ хацеў бы успомніць. У гэтым годзе мы адзначаем 150-годдзе з дня нараджэння Леона Бакста, вялікага Бакста, які стварыў сцэнаграфію для рускіх сезонных Сергея Дягілева, які вельмі гучна прагучалі на пачатку 20-го стагоддзя ў Парыжы і ў Лондоне. І ў Парыжы адкрылася у Гранд-Апера, падрыхтаваная Нацыянальнай бібліятэкай Францыі, выстава. Я быў на адкрыцці гэтай выставы, там падкрэслівалася, што Бак нарадзіўся ў Гродно, ў Беларусі, мне было гэта вельмі прыемна, і былі тысячы людзей, тысячы. А наступнага дня ў ЮНЕСКО штаб-кватэры мы адкрылі выставу дзіцячага малюнка. 20 дзетак беларускіх з Гродзенскай вобласці. Па нашай прапанове ўправленне культуры Гродзеншчыны правяло конкурс
конкурсе адабрала дзіцячыя малюнкі. Прыйшлі паслы Аўстрыі, Германіі, Сербіі, іншых краін, і яны былі вельмі ўзрушаны, ім вельмі спадабаўся дзіцячы малюнак. Таму для мяне таксама вельмі важна, каб моладзь мела гэты шанец. Калі малады вучань школы мастацтва, якому 10 гадоў выставіў сваю працу ў Парыжу, штаб-кватэры ЮНЕСКО, можа для яго будзе імпульс на будучыню, можа ён будучы Бакст, а можа не трэба паўтараць Бакста, можа ён стане самім сабой, але вялікім мастаком. Таленавітым. Вось Анрэ дэ Бальзак казаў, што мастацтва гэта вопратка нацыі, а вы, спадар Віктар, у адным з інтэрв'ю сказалі вось што. Зачитаю по-русски, бо интервью было по-русски. Минск – это не Рим или Венеция, где искусство формировалось тысячелетиями. Эти города до сих пор живут в тесной связи со своим историческим прошлым. А перед нами открыты возможности создавать шедевры искусства здесь и сейчас. Что зараз отбывается у выяўленчым мастацтве Беларусі? Каго з маладых, можа быць, мастакоў вы б хацелі выдзеліць альбо вызначыць нейкія выставы? Першае, я хочу, па-першае, тое, што адбываецца у Беларусі, вельмі много выстаў беларускіх мастакоў маладых і ўжо тыя, якія працавалі метраў, да. Я не хотел бы вылучать одного, потому что, когда мы вылучаем, мы уже говорим, что это самый гениальный мастак. Но я думаю, что то, что отбывается у нашей культуры, это как раз есть той великий вынік нашей вот национальной мастацкой школы, что яна не стоит на месте, она развивается, она просто мая, ну, такую вымиральную планку, где мастак вельмі вольны, атрымаўшы выдатную адукацыю, ён становіцца ўжо самастойным і можа выказваць абсалютна сваю філасофію, свае адносіны да вот сусветнай культуры. І такім чынам, я думаю, што все-таки моладзь, яна раскрывае сябе, і праходзіць нейкі тэрмін, і мы бачым гэтыя зоркі. Але моладзь ёсць у нас зараз таленавітая ў выяўленчым мастацтве? Няма не таленавітай новае моладзі. пакаленне. Новае пакаленне, тым больш. Яна ўся таленавітая. На сённяшні дзень адукацыя атрымала ўжо такі больш шырокі выміральны момант, таму што існуе вот эта віртуальная прастора інтэрнета. І мастацтва таксама, яно мяняецца, яно мае другія формы, ўжо не толькі тыя, якія. Мы говорим пра сучаснае мастацтва, таму гэта і ёсць адзін з накірункаў сучаснага мастацтва. Это простора интернета, простора технологий, простора взаимодействия розных, ну, как бы, школ, то есть асэнсаванне уже другой культуры. Мы сёння, можа, не заўважаем гэта, але калі мы бачым і ведаем, мы говорим імпрэсіянізм, ці пытаюцца мяне, у якія рамкі можна загнаць сёння вот сённяшняе мастацтва. Я кажу, іх яшчэ няма, іх не стварылі. Таму што... Я б хацеў, каб увогуле мастацтва ні ў якія рамкі не заганялі. Так, я пагаджуся з вами. Да, вось гэта свабода, магчымасці самарэалізацыі вельмі важна. Але такі вельмі маленькі прыклад. На выставе ў ЮНЕСКО прысутнічала адна з выкладчыц дзяржаўнага коледжа мастацтва, Гродзенскага коледжа мастацтва, і яна зрабіла майстар-клас. Яна намалявала у прысутнасці ўсіх за 5 хвілін партрэт Бакста. І падышоў прэзідэнт восеньскага салона, якому 113 гадоў, паўтаруся, і сказаў, мы запрашаем вас з майстар-класам на Елісейскія паля на восеньскі салон наступным годзе. Вось, здаецца, дробны прыклад, але ён паказвае і прызнанне адначасова. Калісьці з аднім высокім чыноўнікам ва ўрадзе мы дыскутавалі па такой тэматыцы. Мы ведаем, што мастака не вельмі лёгкі хлеб. Мастак, ён вольны чалавек, і ён прадае свае творы на вольным рынку. І невядома, ці тое, што ты ствараеш, будзе заўтра набыта. Не заўсёды мастак робіць дзеля таго, каб гэта прадаць. Але ўсё ж такі кожны чалавек павінен жыць і жыць нармальна, добрых умовах. І абмяркоўваліся камунальныя плацежы ў майстэрнях і гэтак далей. І было пытанне, што, напрыклад, калі мастак не прадае свае творы, значыць, ён не запатрабаваны на рынку сярод аматараў мастацтва, значыць, ён павінен прадаць сваю майстэрню і змяніць сваю працу. Я сказаў, слухайце, колькі прыкладаў гісторыі вялікіх мастакоў, якія прадавалі свае творы дзеля таго, каб іх пакармілі, а пазней іх творы пасля іх жыцця каштавалі мільёны, яны атрымалі сусветнае прызнанне. Таму так ацэньваць культуру нельга. Калі мы 1% адрэжам ад культуры, мы станем бяднее на гэты 1%. Я за тое, каб гэты працэнт дабаўляць, заўсёды пашыраць. Вы, дарэчы, Павел Павлович, такі вядомы місіянер беларускага мастацтва. Яшчэ калі былі міністрам культуры Рэспублікі Беларусь, і зараз вы дапамагаеце таму ж Купалаўскаму тэатру з гастролямі ў Францыі. Ну, не толькі Купалаўск, но в гэтым году першы беларускі тэатральны сезон, тэатр кінаакцёра Купалаўскі. А якім, дарэчы, рэалізаваным праектам у галіне культуры вы ганарыцеся больш за ўсё?
Ось які блізкі найбольш вашому серцу? Вы ведаеце, я сказаў, можа, неафіцыйна, што спадзяюся, што менавіта гэты праект, выстава ад Лісабона праз Мінск да Владзівастока, будзе для мяне знакавым праектам з пункту гледжання маштабу. Ну, пра праекты мінулым, канешне, я ганарусь нацыянальнай тэатральнай прэміяй. Зразумела, для мяне вельмі важным праектам быў праект «Замкі Беларусі», які падтрыманы быў на ўзроўні кіраўніцтва нашай краіны. Мы ведаем, апошнім часам шмат сродкаў укладзена нашым урадам у рэалізацыю гэтых праектаў. Гэта вельмі важна. Важна вяртанне спадчыны з небыцця, каб нашы сучаснікі маглі это пабачыць і каб мы перадалі будучым пакаленням. Зразумела, вельмі важным для мяне праектам было стварэнне музея Васіля Быкова і здымкі фільма ў тумане на кінастудыі «Беларусьфільм» па твору вялікага Быкова. Ну, яшчэ можна пералічваць, но важна даваць магчымасць дзеячам культуры і мастацтва для самарэалізацыі. Вось чыноўнік ад культуры павінен гэта рабіць. Дыпламат таксама, наколькі хапае часу і магчымасцяў. Мы, дарэчы, адкрылі яшчэ вельмі цікавы праект. Гэта ў Мадрыдзе з нагоды адкрыцця пасольства Беларусі ў Іспаніі у музеі Эль Грэка, славуты Эль Грэка, Таледа і выставу ікон, праваслаўных ікон нацыянальна-мастацкага музея. Святы Пётр, святы Павел і праца Эль Грэка, святой Пётр і святой Павел. Я спадзяюся, што гэта будзе удалы праект для іспанскага гледача. Нашы партнёры разлічваюць, што 30 000 іспанцаў наведае гэтую выставу. Я думаю, это шмат. І пазней мы прывезем яе таксама ў Мінск, як у мінулым годзе, дарэчы, прывезлі Гоя Пікаса з Каралеўскай акадэміі з Мадрыда. Просто выдатна. Віктор Владимирович, заканчваецца год культуры. Якім ён быў для вас? Ці былі нейкія цікавыя праекты? Можа быць, вы нешта рэалізавалі, альбо нешта паглядзелі? Ці быў, дарэчы, ён для вас цікавым гэты год культуры? Ну, я хацеў бы сказаць напярэдадні, што як нарадзіўся, для мяне быў кожны год культуры. І гэты год, я не думаю, што вот мы вызначылі толькі год культуры, астатнія будуць бескультурныя. Я, ну, на самай справе, як бы там не было, але вот гэты акцент, яны на самай даюць магчымасць нам канцэнтрацыі і адказнасці. І вот якраз тое, што вот і Павел Павлович говорил зараз пра гэты вот маштабны культурны праект, это частка таксама, ну, майго ўжо асэнсавання, таму што вот музеі свету гэта якраз, ну, тыя стасункі, і вот і ў гэтым годзе былі створаны таксама вялікая колькасць твораў, прысвечаных, асэнсаваных і больш паглыбленых, скажем, таму што, ну, з кожным годам чалавек становіцца больш дарослым і больш разумным. Таму я не буду пазначаць, што, ну, я зрабіў на сённяшні дзень, але гэта где-то ўжо вяршыня той, ну, як бы піраміды, дзе я пачынаю, ну, больш глыбока асэнсоўваць. Таму вот гэты год культуры і вот гэты вот праект, ён даюць магчымасць новага развіцця, новага натхнення і разумення, што наша краіна на тым высокім узроўні і духоўнасці, і эканамічнага развіцця, і тых адносін сусвета ўсяго. Усе ведаюць добра, што сёння Мінск з'яўляецца той платформай, дзе сустракаюцца самыя, ну, цікавыя людзі, самыя робяцца цікавыя праекты, і я спадзяюся, што і заўтра, і послезаўтра гэта будзе яшчэ больш насычана, паколькі, ну, Беларусь ужо неадназначна з'яўляецца вот нейкім прыцягальным месцам, я б даже сказаў свяшчэнным месцам, паколькі, ну, паглядзець і глыбока ў гісторыю, як яна фармавалася, і тое, што вот за 20 год нашай незалежнасці Беларусь ператварылася... 25. Дарэчы, так, 25, да, ператварылася ў такую прыгожую краіну, дзе на самай справе ўжо кожны чалавек уже пытаецца, вот калі ты за мяжой дзе знаходзішся, о, Беларусь я ўспамінаю, я прашу прабачэння, ўспамінаю ў Сербіі. Таксама я там здымкі нейкія рабіў, і да мяне сказалі, падышлі, сказалі, каб я, ну, не здымаў там, ну, былі моманты, якія нельзя было забаронены, да. І я кажу, я з Беларусі, з Мінску, о, Лукашенко, Александр Лукашенко, да, калі ласка. То есть мне сказали, то есть полностью, калі ласка, здымайце, што хочаце, рабіце, што хочаце. То есть это вот адзін з тых прыкладаў, і на самай справе, в любой краіне, вот яны ведаюць, Беларусія, все, адразу Беларусія, гэта нешта такое пазітыўнае, станоўчае,
и есть... Но в мне этом хотелось развитие. бы додать, что Виктор Владимирович правильную думку выказал, что год культуры не повинен завершаться. Так, Год правда. культуры повинен протягиваться и у наступный год, и у все годы. И кожны день, и кожны тыдзень, и кожную хвилину и секунду. Мы повинны просто памятать об этом и в разных сферах нашего життя. До речі, до якого числа буде доўжыцца выстава? До 5 лютого. До 5 лютага гледачы змогуць наведаць, так? Да, але спадзяёмся, калі будзе зацікаўленне, нам можа і працягвацца. Мы, Прадоўжыць. конечно, марым аб тым, каб гэтая выстава была показана ў іншых краінах свету. Планы ёсць на Маскву, ці атрымаюцца іншыя сталіцы. Будзе бачна, ўсё залежыць, конечно, ад фінансавых сродкаў, ад арганізацыйных магчымасцяў, але такая мара ёсць. Мне калісьці прыйшла думка, чалавек жыве толькі тады, калі марыць. Так што давайце марыць і на падставе сваіх мар ствараць іх рэалізоўваць. Дзякую вам вялікі за размову. Я вам жадаю моцнага здароўя і натхнення на новыя праекты. Дзякую, што вы былі ў нас. Дзякую Да вялікі. сустрэчы на выставе. До сустрэчы, До сустрэчы. запрашаем. Я нагадаю, што ў гасцях у нас сёння быў знакаміты беларускі мастак, лаўрэат дзяржаўнай прэміі Рэспублікі Беларусь, прафесор Віктор Альшэўскі і пасол Рэспублікі Беларусі ў Францыі, пастаянны прадстаўнік Беларусі пры ЮНЕСКО Павел Латушка. Шановне гаспадарства, я з вялікім задавальненнем запрашаю вас на выставу ад Лісабона праз Мінск да Ўладзівастока. Яна прадоўжыцца да 5 лютага. Калі ласка, наведвайце і пішыце нам свае ўражанні ў праграму. Усяго добрага, да сустрэчы.